Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Мяркую, кагосьці назва выпуска бянтэжыць, але ж адразу папярэджу, могілкавы турызм гэта не тое, што вы сабе ўяўляеце, тым больш у Беларусі. Таму абавязкова варта паслухаць падкаст, каб неяк інакш паглядзець на гэтую спадчыну і па-іншаму ўспрыняць слова турызм. Сёння будзе размова пра даследаванні ад навуковых да аматарскіх, пра пошукі імён, пра эстэтыку і пра унікальнасць гэтай спадчыны. Мяркую, здагадаліся, што адказ на пытанне ў назве эпізода станоўчы. Але ж які ён, могілкавы турызм Беларусі? Усе гэтыя адказы можна будзе знайсці ў сённяшнім эпізодзе, таму сядайце больш зручна і вандруем. Ну і так, паслухаўшы эпізод, калі ласка, не забудзьцеся падтрымаць праект. Гэта важна і істотна, каб праект Вандра існаваў, а мы яшчэ больш ведалі пра сваю спадчыну. Дзякуй. Давайте ўвогуле пойдзем спачатку. Што мы маем на ўвазе пад могілкавым турызмам? Тут мы сутыкаемся з двумя праблемамі. Першая ў шаблоннасці слова турызм, а другая ў кантэксце, дзе гэтае спалучэнне найбольш часта ўжываецца. Калі казаць пра першую праблему, то слова турызм шаблонна ўспрымаецца з нечым забаўляльным і паехаць кудысьці паглядзець на, напрыклад, архітэктурную ці прыродную спадчыну. Але ж турызм гэта пра перасоўванне з нейкімі мэтамі, адрознымі ад працы. Паехаць на футбольны матч з Мінска ў Брэст гэта таксама турызм, спартовы. Паехаць на умоўныя дажынкі гэта таксама турызм, фестывальны. Нават паехаць у этнаграфічную экспедыцыю гэта таксама турызм. Калі ты, канешне, не выконваеш некае працоўнае заданне. Карацей, могілкавы турызм, ці можна сустрэць яшчэ некропальны турызм, гэта пра паехаць на могліцы з нейкай мэтаю. Адзінае, што цяжка ўкласці сюды, гэта калі ты едзеш на могліцы да пахавання сваякоў. Атрымоўваецца, быццам бы жалобныя мэты трэба выключаць з гэтага паняцця. Аднак пытанне рытарычнае, бо ехаць адмыслова на радуніцы гэта пра могілкавы турызм таксама. Падаецца, разабраліся з першай праблемы. З другой праблемы гэта пра тыя шаблоны, якія ўмацоўваюцца праз вынікі пошукаў у гугле. Паняцце могілкавы турызм часта ўжываецца як наведванне гістарычных могліц, архітэктурна-адметных могліц і пахаванне выбітных людзей. А ўсё гэта робіцца праз турыстычныя групы. Альбо падаграецца ўсё артыкуламі, напрыклад, куды схадзіць у Вене, дзе могілкі стаяць побач з операю, кірхаю ды палацам. Ад гэтага складаецца адпаведнае ўражанне, што могілкавы турызм гэта прайсціся экскурсія па алеях пахавання. І вось гэтая другая праблема, яна якраз і падштурхоўвае да размовы, бо могілкавы турызм гэта не пра экскурсіі. Дакладна, гэта не толькі пра экскурсіі. А ў беларускай рэчаіснасці могілкавы турызм увогуле прымае сваю унікальную форму. Гэта не лычакоўскія могліцы ў Львове ці Манмарту ў Парыжы. Усё больш сціпла, месцамі унікальнае і, галоўнае, гэта каштоўная крыніца нашага культурнага коду. Падаецца, з разуменнем могілкавага турызма разабраліся. Калі ўсё ж ёсць нейкія супярэчні, то напішыце, калі ласка, у каментарах, што не так з гэтым паняццем і як вы яго сабе ўяўляеце. Далей лагічным крокам будзем разбірацца, а што у нас з могліцамі, які культурны код яны несуць і ў чым унікальнасць нашай могілкавай спадчыны. На гэтае пытанне я разбіў могілкавы турызм па мэтах, бо ўсе пытанні выключна ў мэтах, з якімі людзі іх наведваюць. Першая мэта досыць лагічная і тое, што ў першую чаргу прыходзіць у галаву, калі чуем слова турызм. Гэта экскурсійныя мэты. Могілкі гэта частка турыстычных маршрутаў, найперш арганізаваных экскурсій. Аднак з-за таго, што ў Беларусі не так шмат некропальных комплексаў, якія могуць зацікавіць масавую аўдыторыю, то і могліц пад гэтай мэты не шмат збярэцца. На ўласную думку, тут можна вызначыць 3 гарады: Мінск, Брэст і Гродна. Кропкава сустракалася інфармацыя пра арганізаваныя экскурсіі ў Гомлі, Бабруйску ды Магілёве. Ну, яшчэ тут 100% варта ўзгадаць мястэчка Ленін Жыткавіцкага раёна. Але пра яго пазней. Дык вось, 3 гарады і 5 могліц. Першы горад Брэст з найбольш вядомым трышынскім некропалем. Пра гэтай могліцы мы ўжо ладзілі эпізод нумар 24 з Іванам Чайчыцам. Файная, змястоўная размова, таму дадаць няма чаго. Наўпрост паслухайце гэты эпізод. Спадар Іван час ад часу водзіць групы па могліцах, і групы таксама водзіць Воля Малафейчава. А яшчэ у спадара Івана з'явіўся тык-ток, дзе ён распавядае пра помнікі на трышынскіх могілках. Спасылку дадам у апісанні, паглядзіце, гэта цікава.
Другі горад гэта Гродна, дзе месцяцца самыя старыя дзеючыя могілкі на тэрыторыі Беларусі. Разам з гэтымі могілкамі адразу згадваецца постаць Алеся Горнага, мясцовага гісторыка. Спадар Алесь не так даўно расказваў пра гродзенскія могілкі Радыё Марыя. У той размове ён якраз кранае пытанне могілкавага турызма праз экскурсійны погляд. Безумоўна, гродзенскія гісторыкі, краязнаўцы, экскурсаводы, яны вельмі актыўна жадаюць уключыць гэтыя могілкі у вось гэты наш гродзенскі турыстычны гістарычны дыскурс сучасны. Чаму? Таму што, па-першае, могілкі гэта важны элемент нашай гістарычнай памяці. На гэтых могілках ёсць магілы розных вядомых асобаў, якія былі звязаны як з гісторыяй Беларусі ў цэлым, так і з лакальнай гісторыяй горада Гродна. Па-другое, могілкі гэта таксама і аб'ект мастацтва. Могілкі гэта частка нашай матэрыяльнай культуры. Культура надмагіляў, культуры эпітафій, культуры найменняў, назваў, імёнаў, выяваў, фотаздымкаў і гэтак далей. Таму і з гэтага пункту гледжання могілкі ўяўляюць вельмі важны аб'ект для турыстычнага наведвання. Трэці горад гэта Мінск, дзе можна адзначыць кальварыйскія вайсковыя і ўсходнія могілкі. Першыя больш пра старажытныя і часцей трапляюцца ў пешых маршрутах па Мінску. 10 год таму адным з беларускіх СМІ была падрыхтавана мапа кальварыйскіх могілц з пазначэннем пахаванняў 30 выбітных дзеячаў. Пра гэту мапу распавядаў экскурсавод Павел Дюсекаў. Мы сабралі на мапе кальварыйскіх могілак усю тую архітэктуру, якая знаходзіцца на гэтых могілках: касцёл, уязную браму, склепы пахавання, а таксама 21 выбітнага беларуса, якія пахаваныя на гэтых могілках, якіх варта памятаць, завітваць на гэтыя магілы дзеля таго, каб ушанаваць іх памяць і, напэўна, нечым узбагаціцца для сябе. Тут жа, канешне, варта значыць цэнзуру, якая адразу з'явілася, бо распаўсюд мапы быў адразу забаронены. Але ж інтэрнэт усё памятае, таму у спасылках пад эпізодам можна будзе знайсці тую самую мапу і пазнаёміцца з усімі 30 выбітнымі дзеячамі, якія пахаваны на кальварыйскіх могільцах. Другія гэта вайсковыя. І іх бы я назваў такія найбольш медыйныя, бо за іх часцей змагаліся і змагаюцца неабыякавыя людзі. На гэтых могільцах, напрыклад, пахаваны Якуб Колас і Янка Купала, таму мінуць іх наўпрост складана. Вайсковымі могільцамі шчыльна займаўся Павел Каралёў, з якім у нас таксама выходзіла размова. Размаўлялі мы тады не пра могільцы, пра куфар старажытнасцю, але тым не менш варта паслухаць эпізод нумар 36. Трэція могільцы ў Мінску, якія цалкам трапляюць пад экскурсійныя мэты, гэта ўсходнія, дзе найбольшая канцэнтрацыя пахавання выбітных і вядомых людзей апошняга стагоддзя. Там і алеі выкладзены, і прасторы больш. Калі пашукаць у сеціве, то знаходзяцца і відэатуры па гэтых могілках, і нават эпітэты да іх з падабенствам да маскоўскіх ваганькаўскіх могільц. Канешне, можна сустрэць яшчэ выпадкі, дзе праводзіліся адзінкавыя туры па іншых могільцах, які можна сустрэць экскурсаводаў, якія здольны гэта зрабіць. Напрыклад, у тым жа Пінску, Навагрудку, Пружанах. А так, калі казаць пра больш буйныя і тое, што часцей трапляе пад увагу грамадства, то бадай, што гэтыя толькі 5 могільц можна і дадаць сюды ў экскурсійныя мэты. З экскурсійнымі мэтамі ўсё зразумела, хаця гэта ўсё будзе пераклікацца з іншымі. Далей на чарзе эстэтыка. Тут маецца на ўвазе паехаць ды забачыць штосьці такая цікавая, незвычайная архітэктурныя формы. Нашыя Манмарты гэта ўсё тое, па сутнасці, што ўжо было згадана ў экскурсійных мэтах. Найбольш буйныя могільцы, дзе сканцэнтраваны розныя архітэктурныя формы. Аднак ёсць і іншыя могільцы, дзе гэтыя помнікі адзінкавыя. Туды быццам бы не павезеш групу турыстаў, але ж самастойна заісці самае ок. Тым больш, калі гэта частка адной вандроўкі. Карацей, людзі ездзяць, і гэта норм, пабачыць штосьці прыгожае на могільцах. Прыгожае і унікальнае, канешне. Тут, па-першае, адзначым адзінкавыя пахаванні на розных могільцах. І базою гэтага спіса могуць стаць кропкі, адзначаныя на праекце «Глобус». Там ёсць падзел цікавыя надмагіллі. Якія там лакацыі? Напрыклад, манумент з анёлам на могільцах у Клецку, альбо надмагілле роду Міцкевічаў на старых могільцах у Кобрыні, ці надмагілле з дзіцёнкам за касцёлам у Волпе, Ваўкавыскага раёну. Па-другое, сюды трапляюць тыя могільцы, на якіх месяцца пахавальныя склепы ды капліцы. Тут адразу згадваецца капліца пахавальня роду Талочкаў у Вялікай Ракавіцы, у Брэскім раёне. А яшчэ капліца пахавальня на могільцах у Лебедзева, Маладзечынскага раёна.
Канешне, з больш вядомых і пазнавальных сюды трапіць яшчэ капліца пахавальня ва ўздзе. Гэта тая капліца, што больш нагадвае некую такую піраміду ацтэкаў. А яшчэ асобна тут стануць, канешне, тыя капліцы пахавальні, якія стаяць не на могільцах. Напрыклад, у Грушаўцы, капліца рэйтанаў, альбо ў Моладава, капліца роду Скірманту. Калі не паглыбляцца ў гісторыю, то гэта не тое, што ўспрымаецца як месца пахаванню. Больш як наўпрост прыгожыя капліцы. Як такія капліцы пахавальні адшукаць? Можна на тым жа глобусе Беларусі у падзеле капліцы адфільтраваць па капліцах-пахавальнях. Спасылку на то і на падзел цікавай на магіле пакіню ў апісанні. А яшчэ да эстэтычнага дадам могільцы іншых рэлігій і канфесій. Тут караценька патлумачу. Калі табе звыклыя да воку праваслаўныя могільцы, напрыклад, то габрэйскія ці татарскія ўспрымаюцца як нешта цікавае сваімі формамі і прыгожае сваім выглядам. Гэты поінт, канешне, не толькі пра эстэтыку, але і пра аматарскія даследаванні. Але ж даследаванні як мэта могілкавага турызму будзе наступнымі. А зараз падзялюся 3 могліцамі, якія ў свой час адбіліся мне сваёй эстэтыкай. Першае – гэта татарскія могільцы ў Капылі. Яны стаяць на ўзгорку і глядзяць на цэнтр горада. З абодвух бакоў могільцы прыжатыя прыватнымі дамамі, а самі пахаванні часткова на арабіцы. Карацей, мікс усяго. Думаеш, і як прыгожа, і як незвычайна, і як блізка. А потым задаешся пытаннем, а ці не былі гэтыя дамы побач пабудаваныя на могільцах? І як яно там увогуле жывецца? Звыкаешся і ўсё окей, нават не думаючы? Мяркую, што так, і тут асужэнняў ніякіх не маю. Ну, прост такі лёс. Другія могільцы – гэта габрэйскія могільцы ў Індуры. Індура, як месца, гэта ўвогуле кландайк спадчыны. Гэта быў смаляны ляворша, але толькі гэта ля Гродна. Дык ось, у 1878 годзе з 2500 жыхароў 2200 былі габрэі. Ад габрэйскай спадчыны засталася сінагога, мяркую, частка забудовы, а таксама вялізныя могільцы. Могільцы гэтыя таксама стаяць на ўзгорку, а самі над магілі быццам бы грыбы вылазяць з-пад зямлі. Гэта прыгожа і гэта надае думку для разваг. А як там уладкавана ўсё ў габрэйскай пахавальнай культуры? А яшчэ цікава, колькі нашчадкаў ведае пра пахаванні там сваякоў, колькі з гэтых людзей прыязджае туды. Карацей, цікава і прыгожа. Шчыра раю даехаць туды. А трэція могільцы я бачу толькі праз плот. Шкада. Нішчэ не зайшоў туды, але ж было цікава. Гэта габрэйскія могільцы ў Ракаве. Прыгожа на здымках і прыгожа праз плот. Гэта крыху адрозніваецца ад могілак у Індуры, бо там такія больш каменныя, нахільныя на магіле ў сасновым бару. Прыгожа. Яшчэ адны габрэйскі могільцы згадаліся. Гэта былое мястэчка, зараз вёска Ленін у Жыткавскім раёне. Пра гэтай могілкі я ўзгадаў яшчэ на самым пачатку, калі казаў пра экскурсійныя мэты. І здаецца, гэта зусім вядомы факт, але мінуць нельга. На могільцах захаваліся даўнія драўляныя мацавы, такія габрэйскія надмагіллі. Мацавам некалькі стагоддзяў, і большасць з іх складзена грубкаю пад навесам. Да 2019 года мястэчка Ленін працягвала прыгажэная яшчэ і драўляная могілкавая капліца, але ж лёс склаўся так, што яе разабралі, ды пабудавалі новую копію. Дарэчы, калі рыхтаваўся да эпізоду, то знайшоў яшчэ матэрыял пра экскурсіі па бабруйскіх габрэйскіх могільцах. Гэта прыклад могілкавага турызму на памежжы экскурсійных і эстэтычных мэт. Там і адноўленая брукаванка, і больш высокія надмагіллі. Чымсьці нагадалі кракаўскія могільцы. Такс, ужо затравачка была невялічкая, таму працягваем. Даследчыя мэты. Могілкі іншых рэлігій канфесіі цалкам могуць трапіць пад аматарскія даследаванні. Чаму не? Аднак ёсць яшчэ адзін прыклад такога могілкавага турызма. Гэта унікальныя формы надмагіляў і могілкавыя традыцыйныя ўпрыгожванні. Гэта прыцягвае ўвагу і эстэтычна, гэта і становіцца падставай для даследаванняў, як могілкавай традыцыі, так і краязнаўчых даследаванняў. Пра што я тут кажу? Напрыклад, цікавейшыя надмагіллі з дубовых калод. Ведалі такія? Па гэтай тэме ёсць цікавыя артыкулы. Спасылку на адзін з такіх пад аўтарствам Віктара Гайдучка пакінуў апісанне. Дык вось, пра дубовыя калоды яшчэ 180 год таму пісаў польскі даследчык Юзеф Крашэўскі. У старой Літве дагэтуль ставяць на магілах хаткі з крыжыкам на дахе. Багатыя, большыя, бедныя, нешта падобнае на іх. Альбо вялізную калоду на 2 падпорках. Гэтыя хаткі нябожчыкаў, якія быццам бы былі рэліктамі паганства, з кожным днём усё меней і меней. На Валыні і Русі гэтых хатак ужо няма. Толькі двайныя ці трайныя грэчаскія крыжы пазначаюць пахаванні.
7 год таму Віктор Гайдучык ладзіў экспедыцыю, даследуючы наяўнасць надмагільных калод на Палесе. У артыкуле пазначаны як і месцы, дзе яны захаваліся, так і месцы, дзе захаваліся ўспаміны пра іх. Акцэнт там па большасці на заходняе Палесе. Аднак на пінскім, лунінецкім і ганцевскім Палесі дубовыя калоды таксама ставіліся, бо яны нават былі зафіксаваны на фотаздымках Соф'і Хамянтоўскай, Александра Сершпутоўскага, Луізы Арнер-Бойт і Ісаака Сербава. Усё гэта першая палова 20-го стагоддзя. Дарэчы, Ісаак Сербаў азначыў канкрэтна толькі адно месца, дзе ён бачыў такія надмагіллі ў 1912 годзе. Гэта вёска Вуйвічы пінскага раёна. У Вуйвічах мясцовы святар Любановскі прыняў актыўны ўдзел у справе маёй вандроўкі па Палесю. Разам з ім мы аб'ехалі ўвесь яго прыход. Агледзелі самыя захалусныя сяленні, старажытныя могілкі і старыя цэрквы. Падчас гэтай паездкі мне, між іншым, давялося адзначыць захаваўшыся тут пахавальны абрад. Ён складаўся з таго, што на свежую магілу уздоўж укладаецца дубовая тоўстая калода-прыклад, а праз год на памінках у канцы клоды ставяць высокі крыж. З больш сучасных успамінаў пра надмагільныя калоды можна адзначыць дзейнасць Міхася Раманюка, які шчыльна папрацаваў на ганцевскім Палесі. Шэраг здымкаў з могільцаў трапілі ў альбом «Беларускія народныя крыжы». На сайце ганцевскага краязнаўчага партала ёсць адпаведны артыкул па могільцах вёскі Хатынічы. У альбоме «Беларускія народныя крыжы з Хатынічаў» больш за дзесятак фотаздымкаў. На адным мы бачым вясковае пахаванне, на другім жанчына павязвае стужку на драўляны крыж, а на трэцім іншая жанчына сядзіць побач з велізарную, больш як 2 метры, калодаю, пакладзеную перад бетонным помнікам з фотаздымкамі на іх. Стаяць гэтыя помнікі і сёння, але калоды больш няма. На яе месцы звыклая новая агароджа. Гэтак жа знікла і большасць зафіксаваных у 1989 годзе крыжоў і прыкладаў. Пытанне відавочнае, а дзе зараз яшчэ захаваліся дубовыя прыклады на магілах? Па шчырасці, не ведаю. Усё тое, што зафіксавана на здымках, датуецца 6-7гадовай дзяўніны. Не ўпэўнены ў тым, што яно захавалася. Але ж мяркую, што можна за аснову ўзяць экспедыцыі Віктора Гайдучка, дзе надмагільныя калоды былі зафіксаваны 6 год таму. Чаму бы не? Побач з дубовымі прыкладамі стаяць і нарубы. Гэта як збудаваныя маленькія хаткі з двухскатным дахам. Наруб былі і на габрэйскіх могільцах, і на сялянскіх, і на шляхецкіх, у цагляным выглядзе. Пра гэтай нарубы іх каштоўнасць піша ў сваім артыкуле Сергей Грунтоў. Цяжка знайсці іншага такога тыпа надмагілля, які б устойліва асацыяваўся з архаікаю беларускай народнай культуры, чым наруб. Яго незвычайнасць і марфалагічнае падабенства з аб'ектам народнай культуры хатаю дае найбольш шырокія магчымасці для інтэрпрэтацыі значэння. Цагляныя дэкаменныя нарубы яшчэ можна дакладна знайсці, напрыклад, у вёсцы Вішнева Воложынскага раёна ці ў Бастыні Лунецкага раёна. Але вось ці захаваліся драўляныя, шчыра не ведаю. Аднак ёсць шэраг старых фотаздымкаў і можна пабачыць увогуле, як яны выглядалі. У допісе да падкаста адзін з іх дакладна дадамо. Другое сярод даследчых мэт могілкавага турызма – гэта традыцыя упрыгожванню. Гэта традыцыя даносіцца да нашых дзён, але крыху адаптуецца пад сучасныя ўмовы. Я не пра штучныя кветкі, а, напрыклад, пра павязванне фартушкоў ці стужак на надмагіллі. Тут задавальненнем адзначу, што ў свой час даследчык Сергей Грунтоў зрабіў невялічкі артыкул пра чучавіцкія могільцы па фотаздымках Сершпутоўскага. Здымкаў там было ано некалькі, але тым не менш. Дык вось, Сершпутоўскі тады ў 1910 годзе адзначаў: амаль усе крыжы абвязваюць рознакаляровымі фартушкамі, пярэднічкамі, каб прыкрыць уяўную агольнасць распятага на крыжы. Гэта тая традыцыя, пра якую дагэтуль распавядаюць чуўлікі. Але ж на крыжах дакладна там нікога не было. Ну, канешне, мабыць, 100 год і было, пра гэта мы ўжо ніяк не даведаемся. Але ж вось за апошнія там некалькі дзесяцігоддзяў, яшчэ за польскім часам, ну не, нічога не ўзгадваецца. Дык а што зараз? Зараз замест фартушкоў павязваюць стужкі, і гэта прыгожа. А яшчэ тут узгадаю праект «Палескі палын». У выпуску номер 35 Уладзь Кандратценя крыху распавядаў пра традыцыю з фартушкамі на ганцевскім Палесе. А не так даўно на ўласнай старонцы Фейсбука ён зрабіў допіс са здымкамі пра гэтую традыцыю. І зноўку спасылка будзе ў апісанні. Але ж у гэтай справе зашмат лакальных асаблівасцей. Як упрыгожваюць дэкалі. Так ці інакш падкаст выходзіць напярэдадні Вялікдня. Таму дзесьці на Радуніцу, а дзесьці на Наўскую Пасху ў чацверг могільцы будуць традыцыйна зіхацець.
І гэта таксама падстава, каб паехаць ды пабачыць на ўласныя вочы традыцыйную культуру на Могліцах. Што яшчэ варта дадаць да даследчых мэт могілкавага турызма, дык гэта дзейнасць пэўных даследчыкаў. Напрыклад, Сергея Грунтова. Праз яго допісы на Фейсбуку можна шмат чаго даведацца пра розныя цікавосткі беларускіх могліц. Шчыра кажучы, публічная дзейнасць навуковых даследчыкаў гэта самае карыснае з пункта гледжання асветы папулярызацыі. З прыкладам гаспадара Сергея гэта даведацца штосьці новае, каб туды паехаць, ды іншым разам разумець увогуле, на што звяртаць увагу. Правяду пару прыкладаў. Ці ведалі вы штосьці раней пра пахаванне без нябожчыка? То бок на Могліцах стаяць помнікі, а людзі пахаваны ў іншых месцах. Атрымоўваюцца пустыя магілы. Гэта кінатафы. Пра адзін з такіх распавядае гаспадар Сергей. Знаходзіцца ён у вёсцы Дабраволя Свіслацкага раёна Гродзенскай вобласці. Кінатафы пачалі тут ставіць на пагосці перад царквой яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя. Традыцыя пратрымалася да нядаўняга часу. Апошні помнік паставлены ўжо ў 2000-е гады. І разам іх тут 71. Самая вялікая канцэнтрацыя такіх помнікаў на адных могілках у Беларусі. А яшчэ можна даведацца пра самы стары фотаздымак на надмагіллях. Як мінімум, гэта той, што быў высветлены спадром Сергея. Гэта пахаванне доктара Людвіка Глябовіча, і знаходзіцца яно на старых гарадзенскіх Могліцах. Людвік Глябовіч памёр у 1875 годзе. Таму фотаздымак датуецца як мінімум гэтым годам, то бок 70-е гады 19-го стагоддзя. Атрымоўваецца, у экспедыцыях бывае спадар Сергей, але праз інфармацыю ад яго можна дадаць і сабе кропкі на мапе. Пра даследчыя гістарычныя мэты могілкавага турызму узгадваецца яшчэ дзейнасць Змітра Юркевіча. Спадар Зміцер рэгулярна наведвае і высвятляе месцы пахавання беларускіх культурных ды гістарычных дзеячаў, а яшчэ іх чальцоў сям'і. Часам гэтыя пахаванні нават не захаваліся, як і самі могліцы. За апошняга, напрыклад, месца пахавання мастака Вінцэнта Дмахоўскага у вёсцы Нагародавічы Дзятлаўскага раёна. Самі могілкі ледзь бачны за папараццю. Помнікаў няма, ано крыжы. Ад меркаванага месца пахавання засталося толькі частка падмурка. Дарэчы, пра вёску Нагародавічы, ды гэтыя могліцы, выходзіў выпуск падарожжа дылетантаў, і спасылка на яго будзе таксама ў апісанні. І апошні прыклад могілкавага турызму ў даследчых мэтах – гэта лінгвістычны складнік. Ведаю людзей, якія вандравалі па Беларусі, наведвалі могліцы ды вывучалі напісанне на помніках. Напрыклад, помнікі з беларускамоўнымі надпісамі, альбо з рэдкімі імёнамі, ці ўвогуле з цікавымі эпітафіямі. Са свайго досведу дадам яшчэ цікавасць высвятляць лакальныя асаблівасці напісання імён, прозвішчаў ды імён па бацьку. Так, напрыклад, на чучавіцкіх могліцах можна знайсці Настасу, Матруну ды Хіму, замест адпаведных Анастасія, Матрёна і Ефімія. А вось наконт беларускамоўных надпісаў ёсць пытанне да вас. А наколькі часта з гэтым сутыкаліся? Напрыклад, я дык увогуле досыць рэдка, хаця на могліцах шмат бываў. Ад даследаванняў пяройдзем да яшчэ больш цікавага і частага. Гэта генеалагічнае даследаванне. Тэма, якую па шчырасці люблю і з якой перыядычна стукаюся сам і чую ад іншых. Карацей, людзі ездзяць па могліцах адмыслова, каб высветліць дэталі свайго роду. Вось так. Сам, уласна, так рабіў двойчы. Адзін раз ездзіў у Сінкевічы, дзе шукаў пахаванні прадзеда і прабабы, і сваякоў побач. Другі раз ездзіў падтрымку на пошукі ў вёску Цімкавічы Капыльскага раёна. Калі Сінкевічам было менш складанасцей, то ў Цімкавічах мы ведалі толькі, як звалі памерлых, і ўсё. У Цімкавічах двое могліц, каталіцкія праваслаўныя, хадзілі і на тыя. Каталіцкія цалкам парослыя. Здымак будзе дакладна ў допісе. Праваслаўныя агромністыя і часткова парослыя ў сваёй старой частцы. Пыталіся ў людзей, ці ведаюць яны такіх і ці мо памятаюць прозвішчы, але ж на дзіва не чулі. Так ці інакш, не памятаю ўжо, колькі мы там правялі часу, але ж пахаванні знайшлі. Ну вось, гэта і ёсць могілкавы турызм. А ведаў яшчэ такія прыклады, калі на чучавіцкія могліцы прыязджалі нашчадкі тых, хто з'ехаў у 50-е гады 20-го стагоддзя. Шукалі таксама сваякоў. Такія ж прыклады сустракаліся ў суседніх з чучавіцкім краі вёсках, Дзеніскавічах і Гаўрыльчыцах. Ёсць тупікі ў даследаваннях, патрэбна штосьці высветліць, альбо трэба зафіксаваць памерлых з аднолькавым прозвішчам. Карацей, схема працоўная і да яе часта прыбягаюць. У генеалагічных суполках нават існуюць адпаведныя чаты па некрапалістыцы, дзе людзі пытаюцца па пэўных могліцах ці дасылаюць інфармацыю паводле сваіх наведванняў. Тут вось не магу не ўзгадаць адзін цікавейшы прыклад, які зробіць адмысловы пераход да наступнай мэты. Карацей,
Справа такая. Аднаму чалавеку з Навагрудка патрэбна было знайсці пахаванне сваіх дзеда і бабу. І тада ён праінвентарызаваў 18 могілак у Навагрудскім раёне. Яшчэ раз, 18 могілак. Агулам атрымалася звыш за 16 тысяч пахаванняў. Гэта цалкам неверагодная праца, і падзякаваць трэба Дзянісу з Навагрудка. Сярод тых 18 могілак 7 найбольш буйныя і 11 могілак малых вёсак Навагрудскага раёну. І тут вось хаваецца памежжа генеалагічных і тэхналагічных мэт. Калі не проста наведваеш могільцы, але іх інвентарызуеш і пасля адлічбоўваеш. Прыкладам тэхналагічных мэт з'яўляецца адлічбоўка могіліц Чучавіцкага краю. Тая праца, што робіцца ўжо другі год. Ствараецца мапа пахаванняў з адпаведнаю базою дадзеных. А яшчэ прыкладам такой працы будуць інвентарызацыі і наступныя адлічбоўкі кальварыйскіх могілак, могілак у Міры, тут выйшла кніга пад аўтарствам Івоны Суднік, а таксама інвентарызацыя магілёўскіх габрэйскіх могіліц і інвентарызацыя старых могіліц у Пінску. Спадзяюся, логіка тут прагледжваецца. Каб гэтую справу зрабіць, трэба паездзіць, пахадзіць адмыслова па могіліцах, каб зафіксаваць гэтую інфармацыю. Яшчэ узгадаў адзін прыклад тэхналагічнага падыходу. Гэта праект, які робіцца беларусамі замежжа па фіксацыі пахаванняў беларусаў за межамі краіны. Ведаю, што праца дакладна праводзілася на гданьскіх могільцах. Але ж вось самы такі файны і цікавейшы прыклад, гэта, канешне, тое, што я казаў пра Навагрудак. Дакладней, Навагрудскі раён. І базу дадзеных па гэтых навагрудскіх могільцах пакіну апісанне. Спадзяюся, гэта стане камусьці карысным. Яшчэ трэба закрануць, як людзі ездзяць, а дакладней ездзілі, на могіліцы з вандальнымі мэтамі. Хто метал цягаць, а хто з металашукальнікам разрабоўваць склепы. Чаму кажу, што ездзілі, бо апошнім часам навіны пра гэта ўсплываюць досыць рэдка. Аднак гадоў 10-15 таму навіны былі па ўсіх вядомых могільцах. Так, у 2018 годзе ў Пінску зафіксаваліся чарговыя ўскрыцці склепаў на старых могільцах па вуліцы Спакойнай. Таксама тады былі пабітыя агароджы і самі надмагіллі. У 2007 годзе, гэта ўжо атрымоўваецца 17 год таму, быў артыкул у адным СМІ з гучным загалоўкам. Вандалізм на могілках становіцца праблемой нацыянальнага маштабу. Там фіксуюцца гісторыі з Магілёва, Барысава, Бабруйска, Курапат і Мінска. У 2010 годзе на старых каталіцкіх могілках у Брэсце былі разбітыя 74 помнікі, развёрнутыя крыжы, разбітыя надгробныя камні. І, канешне, нельга тут не ўзгадаць, гэта 2023 год, гэта мінулы год, калі невядомымі дзяржаўнымі прадпрыемствамі былі разрабаваны шэраг вайсковых польскіх могіліц. Наўрад ці гэта можна аднесці да асэнсаванага наведвання гэтых пахаванняў, але ж зафіксаваць тут гэта ж трэба. Упэўнены, што мы шмат чаго не заўважаем, бо не так шмат людзей пільна сочыць за могільцамі. Калі ж ёсць заахвочаныя людзі, як Іван Чайчыц, то нагледжанасць вышэй. Таму заўважыць змены, асабліва адсутнасць металічнай агароджы і помнікаў, напрыклад. У нашай размове пра трышынскія могільцы спадар Іван узгадаў некалькі такіх прыкладаў наведвання вандалаў. То есть это действительно проблема есть, тянут. Просто, поверьте мне, тянут. Благодаря тем же фотографиям, которые я делал раньше, какие-то памятники металлические исчезают, и они остаются только на фотографиях. А яшчэ пра рабаванне могілак распавядаў Сергей Грунтовы ў падкасці «Так склалася гістарычна». Нічога сюды не дадаем, лепш паслухайце гэты эпізод цалкам. Шукайце эпізод нумар 30 у падкасці «Так склалася гістарычна». Падаецца, большасць падыходаў у могілкавым турызме была раскрыта. Але што з тым, што нас чакае? Сустракаеш розныя артыкулы, нібыта ідзе ўздым такога інтарэса з боку грамадства. Але ці сапраўды гэта так? Па сваіх назіраннях я не бачу, каб з'яўляўся больш шырокі інтарэс з пункта гледжання арганізаваных экскурсій. Па кожных буйных могільцах знаходзіцца некалькі чалавек, якія раз-пораз праводзяць экскурсіі. Але каб гэта было часцей, альбо каб з'яўляліся новыя людзі ў гэтай нішы, не бачу. На мою думку, нашы могільцы так уладкаваны, што больш арганічны інтарэс будзе не праз арганізаваныя групы, а пры самастойным і асэнсаваным наведванні. Таму пытанне відавочнае, а ці ўзрастае гэты інтарэс ад людзей? Тут бачу больш станоўчую дынаміку, і зараз яе патлумачу. Могіліцы – гэта частка культурнага коду. Там пахвальныя традыцыі, там лінгвістычныя адметнасці. Гэта ўсё ў сукупнасці пра краязнаўчы і этнаграфічны інтарэс. А ён расце разам з уздымам цікавасці да ўсяго беларускага. Адсюль можна меркаваць, што павольна расце інтарэс да могіліц, асабліва вясковых. Далей генеалагічны складнік. Гэта тое, што дакладна на ўздыме. Таму растуць і наведванне могіліц з гэтымі мэтамі.
І тут варта яшчэ раз паўтарыць, калі кажу, што растуць, то гэта больш, чым раней, а не тое, што гэта масавая з'ява. Таму агулам можна казаць, што могілкавы турызм не толькі існуе, але і тое, што людзі часцей прыбегаюць да яго. Думаў згадаць гэтыя прыклады раней, калі казаў пра эстэтычныя мэты, але зараз самае то. Файным прыкладам інтарэсу да могілак у апошнія часы гэта, напрыклад, дзейнасць Машы Мароз. Як апошнія часы, апошнія гады. Там, канешне, не толькі пра могілкі, а таксама пра прыдарожныя крыжы і этнаграфічную культуру Палесся, але ж калі раней не бачылі, шчыра раю. І гэтак жа раю, бо той жа файны прыклад, кніга Волі з вёскі Аполь пра сваю бабулю і пахвальную традыцыю. Кнігу можна замовіць, спасылка будзе таксама ў апісанні. Нешта зашмат гэтых спасылак у гэтым эпізодзе сабралося. Дарэчы, яшчэ дадам крышачку, на інтарэс да могліц, думаю, яшчэ паўплывае змена пакаленняў. Час ідзе, паступова змяняюцца пакаленні тых, хто часцей вандруе. Ёсць меркаванні, што пакаленні людзей 80-х гадоў нараджэння, 90-х нулевых цалкам адрозніваюцца пра сваё стаўленне да могліц. І на мою думку, больш маладое пакаленне ўспрымае могліцы не як месца пахавання, бо стаўленне да самой традыцыі пахавання іншае. Адсюль менш унутраных перашкод, каб наведаць могілкі. Тым не менш, інтарэс нібыта павольна расце, але ж могліцы паступова зарастаюць і знікаюць. Гэта натуральнае развіццё месц, за якімі не даглядаюць. Таму ёсць пэўныя тэндэнцыі, што праз глабалізацыю і міграцыі некаторыя могліцы будуць знікаць. Тут жа ўзгадаўся прыклад могліц у Нагародавічах. Па здымках гэта ўжо нешта закінутае ў лесе. Аднак варта разумець, што знікаць могуць не толькі самі могліцы, але і надмагільныя помнікі, асабліва калі гэта нешта драўлянае. Ты ж драўляныя крыжы ці надмагільныя калоды прыклады. А яшчэ за адсутнасцю пэўнай увагі мы дакладна прыйдзем да таго, што каштоўнае старажытнае на могільцах знікне. У першую чаргу гэта металічныя канструкцыі, а ў другую чаргу нечаканае гэта азеляненне. З'явіўся не да канца зразумелы тренд гэта спілаваць дрэвы. Гадоў 3 таму была навіна з каларытным здымкам з Пінскага раёну. Старыя жыхаркі вёскі Ахова баранілі спілаванне дубоў. Баранілі не толькі бабулі, але ж здымак каларытны быў з імі. І, як памятаю, прыязджаў туды АМАП, і дрэвы ўсе ж спілавалі. Нічога дзіўнага. З апошніх такіх кейсаў гэта яшчэ спілаванне дрэў на трышынскіх могільцах. Спілавалі так, што гнуліся металічныя агароджы. На могілках, дарэчы, можна часта сустрэць аб'явы з такімі паслугамі. І гэтыя паслугі досыць лёгка прадаць жыхарам. Напрыклад, лепш спілаваць, каб нічога не ляснулася на помнік вашых сваякоў. Аднак за ўсім гэтым страчыцца як мінімум эстэтычны гістарычны бок могілак. І гэта, канешне, паўплывае на іх наведванне і ўвогуле на стаўленне да гэтай спадчыны. З выключна беларускіх тэндэнцый не хочацца, але караценька адзначу, гэта павышэнне ўвагі да вайсковых пахаванняў часоў Другой сусветнай вайны. Увага гэта насычана ідэалагічнымі прыладамі, таму і караценька. Можна доўга казаць пра дзеды ваявалі і гэтак далей, але ж тое, як гэта выкарыстоўваецца і праз якія наратывы, шчыра кажучы, не выклікае ніякай павагі. І тэндэнцыя гэта будзе, канешне, далей расці, бо на гэтым усё трымаецца і зараз. Такія вось справы. Але ж, каб не скончваць на суму, раскажу цікавостку і тое, да чаго мы можам прыйсці, калі прыкладаць намаганні. Існуе такая асацыяцыя значных могліц Еўропы. Яны пры падтрымцы Света Еўропы распрацавалі маршруты па еўрапейскіх могілак. Асобны такі праект. Дык вось Беларусі там няма. І беларускіх могілак там няма. Разумею, што праз геапалітыку ім там цяжка з'явіцца, але ж чаму гэта не можа стаць нейкай мэтай? Магчыма, канешне, ёсць пытанне, што Беларусь не ўходзіць у Савет Еўропы, але не ўпэўнены, што гэта перашкода. Карацей, ёсць такі праект, ёсць такая асацыяцыя, і гэта тое, што шчыльна павязана з могілкавым турызмам. І чаму б Беларусі там не апынуцца? І чаму б не з'явіцца там маршрутах па унікальных помніках, па унікальных могілках Беларусі? Нельга мінуць тут і пытанне стаўлення людзей да могілкавага турызма. Фактычна, іх можа быць 3. Станоўчае з інтарэсам, абыякавае, і негатыўнае. Аднак, каб зрабіць пэўныя высновы, трэба неяк глыбінна даследаваць грамадства. Вось як вы лічыце, якое стаўленне ў грамадства? На маю думку, стаўленне грамадства змяняецца ў бок станоўчага. Як я ўжо адзначаў, змяняюцца пакаленні, змяняецца стаўленне да пахавальнай традыцыі. Адпаведна, могілкі ўспрымаюцца па-іншаму. Правяду нават прыклад са сваёй сям'і. Як вядома, мае карані з Чучавіцкага краю. Дык вось, адны мае бабуля, дзедуля ды прабабуля жылі побач з могілкамі. Маё дзяцінства і стаўленне праходзіла ў гэтай хаце і на гэтым двары, таму могільцы былі заўсёды навідавоку.
Акей глядзець на іх, але ж для мяне гэта была і прастора даследаванняў інтарэсу. Таму на могільцах мы былі калі не кожны дзень, то праз дзень. Звычайна гэта было так. Ідзеш з прабабуляй на могліцы і ходзіш, распытваеш, а хто гэта, а дзе яны жылі, а чаму яны памерлі. Прычым не ведаю нават, хто каго часцей зваў на могільцы, я прабабулю ці яна мяне. Заходзілі на могільцы заўсёды перакрыжаваўшыся тройчы. Калітку за сабой не зачыняем. І як выходзім з могліц, то ізноўку трэба тройчы перакрыжавацца. А як прыходзім да хаты, заўсёды трэба памыць рукі. А яшчэ, калі заходзіць сонца, то на могільцы хадзіць нельга. Вось такія былі правілы. Прытым, цётка моя, якая на 10 год старэйшая, у тыя часы хадзіла на дыскатэкі вясковыя. І час ад часу, каб не хадзіць наўкругі вакол могліц, ноччу ў клуб і з клубу шлях быў праз могліцы. Так атрымоўваўся карацей. І бог з ім, дзе гэтае сонца зайшло ці не. Таму погляды дакладна змяняюцца. Традыцыі і правілы паступова знікаюць. Адгэтуль, на мою думку, стаўленне больш маладога пакалення яно прасцейшае. Але ж, канешне, застаюцца тыя, хто больш клапатлівы да могілак, хто больш з павагаю ставіцца да гэтага. Таму ездзіць з мэтамі эстэтыкі ці даследчымі мэтамі ўжо неяк неправільна ды неёмка. І зноў, прыклад сям'і. Я калі прашу маці зрабіць здымкі на могільцах, то яна іх не робіць, калі яшчэ ёсць людзі. Кажа, там людзей было шмат, ці там помнік ставілі ў той частцы могілак, то я не фоткала ўжо. Які ў нас будуць погляды праз пэўны час, невядома. Калі арыентавацца на заходнія прыклады, то могільцы становяцца часткаю грамадскай прасторы. Таму могілкавы турызм гэтаму можа стаць цалкам нармалёвай з'явай. Аднак, нягледзячы на погляды, мы павінны захаваць у першую чаргу тое, што маем. Гэта фізічныя аб'екты на могільцах і пахавальную традыцыю, якая яшчэ дзе-нідзе застаецца ў вёсках. Калі не будзе гэтага, то дакладна могілкавы турызм у Беларусі значна абмяжуецца і размыецца ўсё тое, што адлюстроўвае наш культурны код. Такі вось атрымаўся эпізод. Калі адказваць на першае пытанне, то зразумела, што могілкавы турызм у Беларусі існуе. Але ж, спадзяюся, вашае разуменне гэтага паняцця цяпер прыняло іншы сэнс. Сабраць экскурсію і прайціся па кальварыйскіх могільцах – гэта дробная частка ўзаемадзеяння з могілкавай спадчынай. Могілкавы турызм у Беларусі больш адметны сваёй традыцыяй, гісторыяй і эстэтыкай. Каб больш даведацца пра могілкавую спадчыну, то шчыра раю паслухаць 2 эпізоды падкаста «Так склалася гістарычна» Сергеем Грунтовым. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Націсніце на падабайку, калі выпуск вам спадабаўся. А калі не спадабаўся, то можете падзяліцца наўпрост сваімі думкамі, што было не так. Мабыць, гэта зваротная сувязь зробіць праект больш якасным. Чаму б не зрабіць гэта? Нагадаю яшчэ пра падтрымку праекта. Гэта тое, што матывуе працаваць. Энтузіязм – гэта добра, але яго час ад часу не хапае. Ваша падтрымка дакладна зробіць значны ўнёсак у існаванне праекта. А каб не прапусціць наступныя эпізоды, падпішыцеся на YouTube канал Вандры і на сацыяльныя сеткі праекта. Гэта Telegram, Facebook і Instagram. Усім дзякую. І, канешне, вандруем!